за что нам такая кара, такие проблемы и беды. Аднак мне здаецца, што гэта не тое пытанне, за кім мы мусім жыць. Пытанне зусім іншае. Для чаго нам гэта дадзена, так? То бок, што мы зараз робім, ці зрабілі мы вынікі з нашай гісторыі. Таму што 100 год таму наш гісторык, наш ураджэнец сказал такое цікавое выказывание. История, многие говорят, что история ничему не учит, но история проучивает тех, кто ее не учит. И у гэтага как раз таки после пытання, як мы жили увесь гэты апошні час, як грамадзяне, што мы рабілі. Таму сёння таксама я падтрымаю ту тэзу выказвання Стасі, што за гэты сённяшні час, што мы живем зараз за мяжой, нам трэба, па-першае, навучыцца паглядзець, што адбываецца, што мы можам прывесці да сябе ў Беларусь новага. Па-другое, нам трэба сапраўды навучыцца быць салідарнымі. Мы паказалі, што мы гэта умеем. Шмат сярод нас ёсць сяброў, якія апускаюць рукі, жывуць, ведаеце, сённяшнім днём. Сядзець на працу, паглядзець тэлевізор, можа інтэрнэт і спаць. Але гэтыя людзі складуць ручкі, таму што яны думаюць, што нічога не могуць зрабіць. Але дапамажыце ім, скажыце ім, што яны таксама вельмі важныя, што іх крок, іх ліст да палітычных вязняў таксама вельмі важны. Кожную суботу адбываецца такая малітоўная сустрэча за Беларусь. О 12 гадзіне пляц Замковы, гэта каля калоны Жыгмонта III, нашага караля. І таксама мы чакаем госця, які быў вымушаны выехаць з Беларусі, гэта Всевослав Барок. Мы спадзяемся, што ён прыйдзе да нас. Інфармацыя, што ён будзе вольны уже па-за карантынам. І таксама хацеў бы яшчэ раз нагадаць, сябры, дапамажыце адчуць вашым сябрам, беларусам, якія тут апусцілі рукі, што яны важныя, што кожны з іх ёсць талент, што кожны з іх вельмі дарагі. І менавіта гэтага баіцца рэжым Лукашэнкі. Бо кожны раз мы бачым з тэлебачання, кажа, што мы нікчэмныя і народец. Але кожны з нас, мы з вами, кожны з нас, мы асоба. Кожны з нас, які мае свае таленты. І таму ёсць 3 правила, якія парушыў Лукашенко. Ён, ведаеце, не хлусі, не крадзі, не забівай. Гэта прывяло до таго, што мы маем сёння в Беларусі. А менавіта жыць праўдзіва, жыць сумленна, тады будзе у нас сапраўднае шчасце в Беларусі. Таму будзем салідарнымі, будзем падтрымаць тых, хто апускае рукі, і будзем дзейнічаць. Будзем з вами перамагаць. Жыве Беларусь!